Вітаю, гэта выданне навін на Белсаці і я, яго вядоўца Наста Печанькова. До 3 гадоў калоніі прысудзілі работніка катэдральнага касцёлу Уладзіслава Беладзеда. Яго прызналі вінаватым паводле 4 артыкулаў крымінальнага кодексу, сярод якіх распальванне варожасці ды знявага Лукашэнкі. Суд на ім праходзіў у закрытым рэжыме. Беладзеда затрымалі ўлетку 2023-го, агулам ён адбыў на акрэсце на 45 дзён паводле артыкулу аб распаўсюдзе экстрэмісцкіх матэрыялаў. Паводле хрысціянскай візіі ў заключэнні з верніка здзекаваліся. Пазней сілавікі запісалі з мужчынам пакаяннае відэа, дзе прымусілі яго заявіць аб сваёй гомасексуальнай арыентацыі. Беладзед – выпускнік Інстытуту тэалогіі БДУ. Пасля яго заканчэння вернік праходзіў практыку ў мінскай катедры. Лукашенко наведаў паседжанне сіноду беларускай праваслаўнай царквы. Падчас сустрэчы дыктатар параіў святарам не займацца палітыкай і акрэсліў іхныя задачы, сярод якіх задаваць маральна-хрысціянскія арыенціры беларусам. Гэтак Лукашенко прапанаваў царкве заняцца супрадзеяннем, цытата, разбуральным ідэям, з якімі цяпер нібыта сутыкаецца дзяржава. Нам навязваюць загадзяць деструктыўныя, разбуральныя для грамадства і дзяржавы ідэі, уседазволенасці, спажывецтва, бяздзетнасці, ЛГБТ і іншыя. Якую практычную частку працы ў лічэнні хваробаў нашага грамадства вы гатовы ўзяць на сябе? Ці гатова сама царква мяняцца, не здражваючы пры гэтым духоўным ідэалам і каштоўнасцям? Апрача таго, падчас сустрэчы Лукашенко ўзгадаў 2020 год, калі, цытата, некаторыя святары і нават праваслаўныя заняліся палітыкай. Дыктатар адзначыў, што для гэтага ў краіне існуюць спецыяльныя інстытуты і падрыхтаваныя людзі, а царкве ў палітыцы не месца. Расійскі Белгарад пад абстрэламі. Паводле звестак расійскіх тэлеграм-каналаў, апошні выбух адбыўся ў цэнтры гораду, у ваколіцах вакзалу. Ёсць загінулы. Раней пра ўдары па вайсковых аб'ектах абласнога цэнтру папярэджвалі прадстаўнікі Легіёну Свабоды Расіі і расійскага добраахвотніцкага корпусу. Паводле кіраўніка рэгіёну Вячеслава Гладкова, загінулая жанчына падчас выбуху была за стырном аўтамабіля. Ад атрыманых рану яна памерла на месцы. Яшчэ 3 асобы пацярпелі. У выніку атакі пашкоджана 8 шматкватэрных дамоў, некалькі дамоў у прыватным сектары і 13 аўтамабіляў. У Беларусі рыхтуюць закон аб сёлетняй амністыі. Папярэдне яна закране непаўнагадовых і жанчын з дзецьмі. Пра гэта ў інтэрв'ю Белта заявіла намесніца адміністрацыі Лукашенка Вольга Чупрыс. Амністыю вязняў прымяркуюць да 80годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Мяркуецца, што пад яе трапяць каля 4000 чалавек. Асаблівасцю сёлетняй амністыі будзе тое, што яна шырока ахопіць непаўнагадовых ці тых, хто здзейсніў злачынства, не маючы 18 гадоў. Асобна ў гэтай катэгорыі вылучаць асобу, якія здзейснілі злачынства ў сферы незаконнага абароту наркотыкаў. Таксама на амністыю змогуць прэтэндаваць тыя, хто, цытата, не ўяўляе небяспекі для грамадства. Сярод іх цяжарныя жанчыны, маці непаўнагадовых, пенсіянеры, інваліды першай і другой групаў, людзі з анкалагічнымі хваробамі і ВІЧ-інфекцыяй. Ці будзе амністыя распаўсюджвацца на палітвязню, не паведамляецца. На мяжы Украіны з Беларусю адкрылі новую заставу. Паводле памежнага камітэту нашай краіны новы сучасны комплекс неабходны, каб больш эфектыўна ахоўваць рубяжы. На відэа, апублікаваным памежным камітэтам, можна заўважыць новы будынак заставы, тэхніку патрульных службаў ды службовых сабак. Унутры будынку паказалі залю для трэнаванняў і душавыя пакоі памежнікаў. Апошнім часам памежны камітэт рэгулярна адкрывае ці праводзіць рэканструкцыю заставаў на паўднёвай мяжы краіны. Гэтак у пачатку лютага новы комплекс Махро адкрылі ў Берасцейскай вобласці. Застава адказвае за патруляванне ўчастку мяжы з Украінай працягласцю больш за 30 кіламетраў. У Быхаўскім раёне перавярнулася аўтацыстэрна з 20 тоннамі звадкавага прапану. Аварыя адбылася непадалёк вёскі Дуброва. Цяжкавік з'ехаў у кювет, паваліўся на левы бок і сутыкнуўся з дрэвам. 50гадовы кіроўца не пацярпеў і змог самастойна пакінуць аўтамабіль. На месцы ДТЗ працуюць ратаўнікі. Яны ізалявалі месца магчымай уцечкі газу. Разам з грузаперавознікам прадстаўнікі МНС забяспечаць перапампоўванне прапану ў іншую цыстэрну. Мінскіх студэнтаў цэнтралізавана збіраюць на прагляды прапагандысцкай стужкі «Ліст чакання». Паводле звестак тэлеграм-каналу «Беларусь галавнога мозга», гэтым разам адпаведны загад зверху прыйшоў у Беларускі дзяржаўны універсітэт інфарматыкі і радыёэлектронікі. Раней на прымусовыя кінапрагляды адпраўлялі студэнтаў з лінгвістычнага універсітэту.
Гэтак у рассылцы ў чаце Будуір зазначаюць, што на фільм неабходна прывесці студэнтаў першага-трэцяга курсаў, 125 чалавек з кожнага факультэту. Квіткі трэба будзе набываць студэнтам за свой кошт. Цана 6 рублёў. Паказы пачынаюцца о 15-й, таму будзе вызваленне студэнтаў ад параў з 14-й. Стужка, знятая Беларусьфільмам, распавядае пра маладога доктара, які хоча эміграваць у Нямецчыну дзеля высокіх заробкаў. Цягам усяго фільму ягоныя калегі спрабуюць адгаварыць спецыяліста ад пераезду. У горадні зносяць вайсковыя казармы 19 стагоддзя. На месцы гістарычных будынку плануюць пабудаваць элітныя жылыя дамы. Былыя казармы на вуліцы Шорса лічыліся адным з найстарэйшых вайсковых гарадкоў Беларусі. Іх пабудавалі яшчэ для царскай арміі. Інвестар планаваў правесці рэканструкцыю будынку і зрабіць з іх жылыя дамы. Аднак паводле забудоўніка цалкам захаваць казармы не ўдалося з прычыны іх стану. Маўляў, цэгла страціла свае ўласцівасці і не магла гарантаваць бяспекі аб'екту. Тэлеграм-канал «Спадчына» заклікае пісаць патрабаванні спыніць знішчэнне культурных каштоўнасцяў і прыцягнуць датычных да крымінальнай адказнасці. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.